Это тэма, якая датычыць здароўя народу. Пастановай Саўміну нумар 389 больш чым 500 000 беларусаў перасталі пражываць на забруджаных радыяцыяй тэрыторыях. Людзей не адсялялі, прызналі чыстымі тэрыторыі, у тым ліку буйнога абласнога цэнтру. Дзяржава ашчадзіць на льготах для людзей і засее землі, выведзеныя з ужытку пасля Чарнобыльскай АЭС. Эксперт Белсату вінаваціць міністраў у экацыдзе і здрадзе нацыі. Юлія Цяльпук працягне. Гомель, Лунінец, Лельчыцы, Іўе. Пастановую Саўміну цяпер настолькі чыстыя ад радыяцыі, што можна не лічыць іх забруджанымі. Урад прэм'ера Турчына выцер з радыяцыйнай мапы Беларусі агулам 177 населеных пунктаў. Аналіз вынікаў праведзены ў 2021-2025 годах Мінпрыроды і Мінздароўя працы для абследавання забруджаных тэрыторыяў з адборам пробаў глебы і ацэнкаю дозавых нагрузак на насельніцтва паказаў значнае паляпшэнне сітуацыі ў асобных населеных пунктах. Праз 30-40 гадоў пасля Чарнобыльскай аварыі акурат адбываецца паўраспад асноўных забруджвальнікаў – цэзію і стронцыю, якія ўсё яшчэ застаюцца ў верхніх слаях глебы. Зараз у біасферы гэтых тэрыторый фізічна застаецца 10 каля 40% выкіда 86 года. То бок сістэма гэта Лукашенко фактычна абяшчае палітычны ультыматум самой радыяцыі. Разумееце, больш за тое, поўнасцю ігнаруецца праблема высокатаксічнага альфа-выпраменьвальніка амерыцыя-241, які, як вядома, у глебах Гомельшчыны будзе толькі ўзрастаць. Да гэтага дня ў спісе радыяцыйна забруджаных было 2022 мясцовасці. Прыбралі быццам усяго 8%, але ж найбольш густанаселеныя. Чарнобыльскія льготы имелі 930 000 чалавек, цяпер на амаль 2/3 менш. Вернуць ва ўжытак і траціну аб'ектаў, якія дагэтуль лічыліся забруджанымі. Потому что потом же под это же деньги надо. Грошы немалыя, пацвердзіў віцэ-прэм'ер Анатоль Сівак летась у красавіку. На той момант у Беларусі рэалізавалі 5 антырадыяцыйных праграмаў. На эти цели потратили 20 миллиардов долларов. На што Лукашенко загадаў перагледзець чарнобыльскі спіс мясцовасцяў і цікавай для аграрыяў зямлі. Нам надо эти земли вводить в жизнь всевооборот. Пастанова набудзе моц ад студзеня наступнага года. І льготы на бясплатнае харчаванне выхаванцаў садкоў і школ скасуюць у канцы навучальнага года. Разам са статусам забруджанай тэрыторыі жыхары могуць страціць і чарнобыльскія ільготы на санаторна-курортнае лячэнне, першачарговасць на месцы ў інтэрнатах для студэнтаў і перавагі пры паступленні, пад пытаннем і даўжэйшыя адпачынкі па цяжарнасці і родах. У Беларусі ўрад прызнаў экалагічны дэфолт перад сваім насельніцтвам. І, безумоўна, тут фінансавы фактар базавы. Гэта цынічная працэдура бюджэтнай аптымізацыі. І вось гэты працэс ідзе так паспешліва і дэкларатыўна, каб фармальна да сярэдзіны 2027 года вывесці вялізны пласт насельніцтва, якое мае патрэбу ва ўмацаванні здароўя па задушкі дзяржаўных выдаткаў. Эксперт дадае, што дагэтуль забруджаныя тэрыторыі інтэгруюць у сельскагаспадарчы і лесанарыхтоўчы сектар. У выніку прадукты з радыяцыйным складнікам будуць ісці ў гандлёвыя сеткі і сталовыя, нават у незабруджаных рэгіёнах Беларусі. Юлія Цяльпук, Белсат.